Калі ў сэрцы жыве нянавісць, лёгка збіцца на шлях ліхі і цёмны. Паддацца спакусе крывавай помсты і ўласнай уседазволенасці. Але шлях гэты, калі звярнуць на яго, ужо не мае зваротнага выйсця. Ён заб'е душу і забярэ жыццё. У ранейшыя часы украінскія казакі разам з войскам княства літоўскага баранілі яго ад ворагаў. І ніколі не было такога раней, каб разбоем жывіліся на ягоных землях. Але сітуацыя змянілася пасля Люблінскай унії. Калі гаварыць пра паход Северына Налівайкі на Беларусі, трэба найперш спыніцца на тым, як пачынаўся гэты казацкі рух. Ён меў некалькі аспектаў. На пачатку это быў рух, можна сказаць, чыста палітычна-сацыяльны. Чым была галоўная праблема, якая прывяла і да паўстання Налівайкі, а пазней да паўстання пад кіраўніцтвам Богдана Хмельніцкага? Гэта тое, што казакі не маглі дабіцца зраўнання ў палітычных правах са шляхтай. Шляхецкі народ Рэчы Паспалітай, шляхта, не хацела прыняць казакоў у свае рады. Казакі былі вайсковым саслоўем, яны баранілі пагранічча. Іх прафесія была вайна, яны хацелі дамагчыся такіх жа самых залатых вольнасцяў. Ім адмовілі, і гэта асноўная прычына канфлікту. Калі гаварыць пра Беларусь, то казакі, которые прыходзілі на Беларусь, тым ліку з Налівайкай, для нас гэта звыклыя бандыты. Яны захапілі і знішчылі шмат гарадоў, спустошылі землі, яны рабавалі, забівалі, гвалцілі. І так нашы людзі іх успрымалі ў той час. Запорожская вольніца вабіла розных людзей, і жывіліся яны найчасцей набегамі. Так было і гэтым разам. Вяртаючыся з багатых земляў Трансільванія ды Малдовы, закон пад ачолам атамана Северына Налівайкі разрабаваў уладанні польскага магната Яна Замойскага. Сам атаман даўно ненавідзіць польскую шляхту. З таго часу, як у яго быў адабраны родавы маёнтак. Ратуючыся ад пагоні, дасланай услед Налівайцы Замойскім, атаман вырашае павярнуць свой 7000-ны атрад на землі Вялікага княства. У сэрцы атамана Северына Налівайкі жыла нянавісць, але тыя, хто ішоў за ім, марылі толькі пра багатую здабычу. На землях нашага гаспадарства яны ушчыняюць гвалт і рабаўніцтва. У маім уяўленні Северын Налівайка быў такім сабе, кажучы сучаснай мовай, палявым камандзірам. У ім было шмат чаго намешана. І адвага, і пэўныя здольнасці военачальніка, але разом з тым жорсткасць, лютасць, сквапнасць, пагарда да нормаў хрысціянскай маралі. У кастрычніку 1595 года казакі займаюць Петрыкаў, а потым і Слуцк. Дагэтуль дакладна невядома, як яны авалодалі такім вялікім горадам. Хутчэй за ўсё, штурму не было, а проста нехта з месцічаў адкрыў ім гарадскую браму. Абрабаваўшы слуцкіх мяшчанаў, казакі прыхапілі з сабой і ўвесь гарадскі арсенал. 12 гармат, 80 гакаўніц ды 700 ручніц. Усё яшчэ прагнае да лёгкай нажывай казацтва скіроўваецца ў бок Магілёва. Налівайка не мог не разумець, што такога яму не даруе. Магчыма, атаман разлічваў пазней схавацца пад рукою маскоўскага цара. І Магілёў у якасці наступнай ахвяры быў выбраны невыпадкова. Багаты горад, да таго ж яшчэ бліжэй да мяжы з Маскоўшчынай. Хоць Магілёў абараняў зусім невялікі гарнізон, здавацца рабаўнікам ён не збіраўся, спадзяючыся на дапамогу. Аднак тая не паспела. 13 снежня 1595 года пасля зацятага штурму горад быў узяты. І горш за лютых маскоўцаў пачалі казакі расправу над старажытным горадам. Вось як пра дзейнасць Налівайкі і яго людзей на нашых землях апавядаюць летапісы. Место славное Могилев, место побожное, домы, крамы, острог выжгли. Домов всех яко 500, а крамов великими скарбами 400.
Мещан, бояр, людей учтивых, так мужей, яко и жен, детей малых побили, порубали, попоганили. Скарбов теж незлеченных побрали с крамов из домов. Невялікае паспалітае рушэнне, што падышло праз 2 тыдні да Магілёва, нічога не магло зрабіць з бунтаўшчыкамі. Налівайка адводзіць сваіх казакаў на поўдзень, спачатку ўніз па Дняпры да Быхава і Рэчыцу, а потым уздоўж Прыпяці на Давыдгарадок і Пінск. Усюль па сваім шляху рабуючы шляхецкія маёнткі і вёскі. Хочацца ўскрыкнуць. А дзе ж было ў той час войска Вялікага княства? Што рабіў вялікі гетман Крыштаф Радзівіл? А ён, выдаўшы універсал на збор паспалітага рушэння, забаўляўся паляваннем у менскіх лясах. Тое, што не маглі доўгі час іх затрымаць, разбіць, разагнаць, это зноў жа сведчанне крызісу дзяржаўнай улады ў Рэчы Паспалітай. Шляхта ўжо не была тым ваяўнічым станам, яна ўжо была памешчыкамі, добра адкормленымі, которые не хацелі нікуды ехаць з роднага маёнтку. Павінна было быць ужо прафесійнае войска, як іншых краінах Еўропы, на яго бракавала грошай, яго амаль не было. Гетман, замест таго, каб арганізоўваць адпор гэтым казакам, ён балюе, палюе, а ўлада цэнтральная слабая, кароль не можа на яго цыкнуць, каб той ляцеў выконваць свае абавязкі. Гетман тады, калі захацеў, тады і прыехаў. Гэта ўсё прычынілася да такога разгулу. Весной 1596 года атрад Налівайкі вярнуўся на украінскія землі. І толькі там быў разбіты дзяржаўнымі войскамі пад ачолам маладога Яна Караля Хаткевіча. Самого казацкага атамана зняволілі і даставілі ў Варшаву, дзе Северын Налівайка быў пакараны смерцю. Тыя падзеі, калі атрад казакаў прайшоў палову Вялікага княства, пустошачы ваколіцы вёсак і рабуючы гарады, а паспалітае рушэнне не магло нічога з гэтым зрабіць, сведчанні пачатку заняпаду нашага гаспадарства. І заняпад гэты далей будзе толькі паглыбляцца. І там, і ў іншых беларускіх гарадах Налівайка і яго людзі, захопліваючы і кляштары, і праваслаўныя манастыры, паводзілі сябе так, як якія-небудзь ханы ў гаремах. Гвалтавалі манашак, забівалі святароў. Дарэчы, вызначыўся Северын Налівайка і тым, што ўласнаручна падпальваў бароды праваслаўным святарам. Гэта ў яго была такая забава. Такі вот, ведаеце, быў абаронца праваслаўя. І можна сказаць, і трэба казаць, што паўстанне Налівайкі нельга ў нас ацэньваць, як пісалі савецкія гісторыкі, што гэта антыфеадальнае паўстанне, падтрыманае на Беларусі. Канешне, далучаліся нейкія элементы самыя ніжэйшыя, самыя беднейшыя ў Беларусі, але для мяшчанаў, для жыхароў нармальных, для сялянаў это была, конечно, пакута. Это быў бандыцкі напад. І так менавіта мы павінны ацэньваць дзейнасць украінскіх казакоў на Беларусі, як это рабаўнічыя напады на варожую тэрыторыю, як бы яны сябе самі не называлі, як бы сёння не хваліла іх украінская гістарыяграфія.